Якія дрэнныя навіны чакаюць Лукашэнку, каму і чым пагражае яго новы міністр, а таксама якую пасаду атрымаў сумна вядомы беларускі сілавік. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко адпачывае, лечыцца і чакае дрэнныя навіны. Пасля выбараў ён правёў адну сустрэчу з прадстаўнікамі краін Афрыкі, а затым на пару дзён знік. Падобна, каб трохі паправіць здароўе, а таксама магчыма і каб падрыхтавацца да новых санкцый, якія чакаюць яго рэжым за саўдзел у вайне. Да трэцяй гадавіны ўварвання ва ўкраіну Еўрасаюз плануе прыняць яшчэ адзін пакет санкцый. Сярод іншага яго мэта забараніць пастаўкі ў Беларусь і праз Беларусь тавараў і тэхналогій для абароны і бяспекі. Гэта і камп'ютарная тэхніка для прадпрыемстваў і тэлекамунікацыйнае абсталяванне, а таксама шмат што яшчэ. Праўда, як паказваюць расследаванні незалежных журналістаў, пры патрэбе лукашэнкаўцы паспяхова абыходзяць многія санкцыі, выкарыстоўваючы для гэтага фірмы-пракладкі ў іншых краінах. Пагрозы ад чыноўніка Лукашэнкі. Беларускі міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў даў вялікае інтэрв'ю расійскай газеце «Ізвесція». Большасць гутаркі – гэта праграмныя выказванні пра кепскі захад, добрага Лукашэнку і непахісную беларускую стабільнасць. Але калі гаворка зайшла пра бяспеку і сітуацыю ў рэгіёне, то тут Рыжанкова ўжо трохі панесла. Ён пачаў пляжыць найбліжэйшых суседзяў – Польшчу і краіны Балтыі, і нават пагражаць ім ядерным ударам. Если Запад сегодня поставит Россию и Белоруссию перед выбором цивилизационного существования, то просто другого варианта не останется. Они вот почему-то это никак не могут понять, потому что у них матрица своя. Своя матрица. Они не допускают, что кто-то может применить такого рода силу. А силу такую может применить Россия. Мы вместе с Россией. Як Лукашенко страчвае сяброў. Пасля цяперашніх так званых выбараў ён атрымлівае віншаванні і дасылаюць іх чаканыя краіны. Гэта і Кітай з Расіяй, і Казахстан, і Таджыкістан, а таксама В'етнам, Куба, Нікарагуа, Венесуэла, Пакістан і М'янма. Агулам віншаванняў набралася 16 краін. З еўрапейскіх там хіба толькі Сербія. Ну і адзначылася таксама старшыня прэзідыума Босніі і Герцегавіны, якая таксама сербка па нацыянальнасці. Але ж многія так званыя сябры, якія перадавалі Лукашэнку свае віншаванні нават у 20-м годзе, цяпер маўчаць. 4,5 гады таму прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян жадаў Лукашэнку новых дасягненняў на пасадзе кіраўніка дзяржавы і выказваў упэўненасць ва ўмацаванні сяброўства. Цяпер жа ён маўчыць. Таксама ў 20-м годзе віншаваў Лукашэнку тагачасны кіраўнік Малдовы Ігар Дадан. Ад цяперашняй лідаркі Маі Санду такіх камплементарных рэчаў Лукашэнку чакаць не выпадае. Радыкальна змянілася палітычная абстаноўка ў Сірыі. Башар Асад ва ўцёках і хаваецца ў Маскве, а ўнутры Арабскай Рэспублікі зараз хапае сваіх праблем. Цікава, што адсутнічае пакуль віншаванне ад прэзідэнта Турцыі Раджэпа Эрдагана, пры тым, што сам Лукашэнка стабільна віншаваў Эрдагана і з пераабраннем, і з усімі нацыянальнымі і асабістымі святамі. Смерць Макея. Усё ж трагічны збег абставінаў ці нешта іншае. Ужо гучалі версіі пра праблемы з сэрцам і пра самагубства, а цяпер беларускі палітык Александр Міленкевіч у перадачы «Радыё Свабода» агучыў версію, што гэта ўвогуле магло быць забойства. Сярод версій смерці Макея я фактычна упэўнены, што яго магла забіць Расія, таму што самым галоўным ворагам для Расіі у реализации замежной политики Беларуси был менавіта Макей. И зверните увагу, что Макей фактично не ездил на перамовы у Москву. И он ездил по всему Заходу, по всех суседях, а в Москву на перамовы заўсёды ездил Лукашенко. В Москве вельмі не любили Макея и правильно рабілі, потому что он был за незалежность, а для России самая галоўная беда – это незалежность нашей краіны, самастойнасць краіны. И як ён летел у гэты Ереван в транспортным самолете. Министр замежных справаў, приведите прыклады, калі такое яшчэ где было. Я этого не знаю, может, мы ніколі не даведаемся, але, ведаеце, столькі ўжо выпадкаў ёсць, калі Россия расправлялась со своими оппонентами, а Макей, я докладно знаю, был для России ворог номер 1 у Беларуси.
менавіта са сваёй пранезалежніцкай пазіцыі. Нагадаем, што міністр замежных спраў Беларусі Владзімір Макей раптоўна сканаў у сваім доме ў Драздах 26 лістапада 22 года. Яму было ўсяго толькі 64 гады. На развітанне з ім прыязджаў нават асабіста Лукашенка, што само па сабе вельмі рэдкая гісторыя. З таго часу прайшло ўжо больш за 2 гады, але ані беларускія ўлады, ані ўдава Макея, актрыса Вера Палякова, ніколі не агучвалі прычыну смерці міністра. Жудасная гісторыя. П'яныя беларусы жорстка збілі узбека, а потым прывязалі яго за нагу да трактара і кінулі паміраць на дарозе. Усё адбылося ў Наўгародскай вобласці Расіі. Там сабраліся святкаваць Новы год работнікі мясцовай фермы, агулам 5 мужчын. Двое з іх, 40-гадовы ўпраўляючы Дмітрый Стрыгнёў і 32-гадовы Ілля Велічынскі, пару гадоў таму пераехалі з Беларусі. Новым чалавекам у кампаніі быў 62-гадовы узбек па імені Халтура. На ферму ён уладкаваўся за месяц да злашчаснага застолля. Па-руску гаварыў дрэнна, але працаваў старанна, таму яго і запрасілі адсвяткаваць Новы год у кампаніі калег. На стол паставілі гарэлку, шампанскае і добрую закуску, а Халтура нават прыгатаваў для таварышаў традыцыйны узбекскі плоў. Далей пачаліся дзіўныя падзеі. Незадоўга да бою курантаў мужчыны пайшлі ў офіс гаспадаркі, каб паглядзець зварот Пуціна. Дома застаўся толькі Халтура. Першым да яго вярнуўся адзін з беларусаў і пачаўся трыллер. Версія беларуса наступная. Ён убачыў, як калега-узбек стаіць каля перакуленай елкі з дзікімі вачыма. Пачуўшы пытанне, што здарылася, узбек кінуўся на беларуса з нажом, а пасля закрыўся ў хаце. Іншыя мужчыны не змаглі адкрыць дзверы ў дом. Яны паспрабавалі ўскрыць дзверы балгаркай, але нічога не атрымалася. Пасля яны падагналі да дома трактар «Беларус», прымацавалі трос да дзвярэй і сарвалі іх. А пасля жорстка збілі таго узбека. Пазней судмедэкспертыза паказала, што на целе Халтуры не было жывога месца. Але гэтага мужчынам падалося мала. Яны выцягнулі пацярпелага на вуліцу і сталі катаваць яго з дапамогай трактара. Двое беларусаў прывязалі трос да нагі Халтуры і пачалі вазіць яго на трактары ўніз галавою, а затым проста кінулі няшчаснага на трасе. Халтура, які ляжаў без прытомнасці, быў без верхняга адзення і абутку, а ў тую ноч тэрмометр паказваў мінус 28 градусаў. Ужо праз паўгадзіны яго знайшлі выпадковыя людзі, якія ехалі міма фермы. Яны выклікалі хуткую, але выратаваць мужчыну, на жаль, не ўдалося. У выніку беларусаў хутка знайшлі і цяпер судзілі. Нягледзячы на ўсю жорсткасць іх дзеянняў, мужчынаў абвінавацілі ў наўмысным прычыненні цяжкай шкоды здароўю, што пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека. Абодва беларусы атрымалі па 7 гадоў калоніі. Адыёзны сілавік атрымаў хлебную пасаду. Гаворка ідзе пра палкоўніка міліцыі, камандзіра мінскага АМАПа Дмітрыя Балабу. Цяпер ён стаў новым старшынёй Цэнтральнага савета беларускага фізкультурна-спартыўнага таварыства «Дынама». Нагадаем, што Балаба кіруе сталічнымі амапаўцамі яшчэ з 2016 года. На гэтай пасадзе ён запомніўся разгонамі апазіцыйных мітынгаў і цытатай пра сваіх падначаленых. У адным з інтэрв'ю Балаба назваў сваіх сілавікоў тэатраламі і аматарамі жывапісу. Праўда, у цяперашнім прызначэнні Балабы няма нічога сенсацыйнага, бо «Дынама» даўно і моцна звязанае з сілавым блокам. Гэтае спартыўнае таварыства было заснаванае ў Савецкім Саюзе ў 1923 годзе па ініцыятыве Фелікса Дзяржынскага. У Беларусі ў розны час філіал узначальвалі Лаўрэнцій Цанаба, Васіль Цімашэнка, міністры ўнутраных спраў Юрый Сівакоў і Юрый Бародзіч. Ды і цяпер у кіраўніцтве «Дынама» знаёмыя твары людзей у пагонах. Сталічныя міліцэйскія начальнікі, міністр унутраных спраў Кубракоў і дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч. У Гомелі 7 падлеткаў будуць судзіць за ўдзел у экстрэмісцкім фарміраванні пад назвай «Дух Русі». Нядаўна беларускія ўлады прызналі экстрэмісцкім тэлеграм-канал з такой жа назвай. Там публікавалі кантэнт, звязаны з нацысцкай ідэалогіяй, у тым ліку выявы свастыкі, а таксама шавінісцкія і расійскія выказванні. Падпісчыкаў было ўсяго 12 чалавек, і падобна, што больш за палову з іх ужо арыштавалі. Як паведаміла Радыё Свабода, за гэты тэлеграм-канал яшчэ 6 месяцаў таму арыштавалі 7 гомельскіх падлеткаў. Цяпер усе яны знаходзяцца пад вартай у СІЗА. Плануецца, што суд па справе пачнецца не раней за вясну 25 года. Па словах крыніцы журналістаў, усе затрыманыя непаўналетнія. Іх вінавацяць у стварэнні экстрэмісцкага фарміравання і ўдзелу у ім. КДБ палічыў, што непаўналетнія стварылі тэлеграм-канал, які быў накіраваны на рэабілітацыю нацызму. Цяпер затрыманым пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. Страшны канвеер Лукашэнкі не спыняецца.
У Гродні судзяць сямейную пару ажно па 5 палітычных артыкулах. Леаніда і Антаніну Церабей абвінавачваюць у абразе Лукашэнкі і паклёпе на яго, парушэнні грамадскага парадку, распаліванні варожасці і здзеках з дзяржаўных сімвалаў. Вядома, што пару затрымалі пару месяцаў таму за ўдзел у акцыі пратэсту 2020 года. У мужа і жонкі ёсць непаўналетняе дзіця, таму Антаніну Церабей пакінулі пад хатнім арыштам, каб яна магла клапаціцца пра малога, а яе мужа утрымліваюць у СІЗА. Трагедыя здарылася ў беларускай сталіцы. На мінскай кальцавой аўтадарозе адбылася вялікая аварыя. Сутыкнуліся дзве фуры і легкавое аўто. У выніку кіроўцу аднаго з грузавікоў заціснула ў кабіне. Мужчыну давялося выцягваць адтуль з дапамогай спецыяльнага інструмента ратавальнікаў. Яго перадалі медыкам, але траўмы былі настолькі сур'ёзнымі, што кіроўца сканаў яшчэ да адпраўкі ў бальніцу. Што стала прычынай бяды, цяпер высвятляецца. Пенсіянерка шукала каханне, а знайшла праблемы на сваю галаву. Немаладая беларуска пазнаёмілася ў інтэрнэце з кавалерам. Той расказваў, што жыве ў Даніі і працуе там ваенным хірургам. Ён аказаўся вельмі рамантычным. Прызнаваўся жанчыне ў каханні, засылаў яе паведамленнямі і абяцаў прыехаць у Беларусь. Але з паездкай да каханкі атрымалася складанасць. Мужчына патлумачыў, што не мае праблем з грашыма, і ў яго на рахунку ёсць ажно $1 000 000. Аднак вось бяда. Ён пакуль не можа карыстацца сваімі фінансамі, таму што служыць у дацкай арміі. Тады даверлівая беларуска вырашыла дапамагчы каханаму. Яна пералічвала яму грошы на білеты, перавозку багажу і многае іншае. Усяго за 1,5 года зносін віртуальны кавалер выцягнуў з пенсіянеркі 40 000 рублёў. З часам пра гэты раман даведалася дачка мінчанкі. Яна адчула нешта няладнае і настаяла на тым, што трэба звярнуцца ў міліцыю. Само сабою, каханы аказаўся махляром. Цяпер па справе праводзіцца праверка, але вярнуць грошы будзе хутчэй за ўсё немагчыма. Незвычайнае для студзеня надвор'е прынесла праблемы. Проста цяпер у Драгічынскім раёне гараць балоты рэспубліканскага ландшафтнага заказніка Званец. Тушэнне пажару абцяжарана адсутнасцю пад'язных шляхоў і забалочанай мясцовасцю, аднак пагрозы населеным пунктам, як сцвярджаецца, няма. Званец уяўляе сабой найбуйнейшае ў Еўропе нізіннае балота мезатрофнага тыпу са шматлікімі адкрытымі мінеральнымі выспамі. Таксама на тэрыторыі гэтага заказніка жыве самая вялікая ў свеце папуляцыя рэдкай птушкі вяртлівай чартоўкі. Самой птушкі на балотах цяпер, праўда, няма. На зіму яна адлятае ў паўднёвы вырай. Сямейныя скандалы беларускай блогеркі збіраюць мільёны праглядаў. Дзяўчына пад нікам Вера Памела выкладывае ў тиктоках ролікі пра свае няпростыя адносіны з маці. Гэтыя відэа карыстаюцца шалёнай цікавасцю падпісчыкаў. Напрыклад, наступны ролік праглядзелі 2 200 000 чалавек. Дочь твоя Лера. Что-то я не помню, что у меня такая дочь. Ну, мам, ну прекрати, давай уже мириться, давай это все уже заканчивать. Мы подъехали, во дворе сейчас стоим. Пустишь? Что-то 5 лет не было видно, что дочь не Ну, не заботилась. преувеличивай. Не было видно, а теперь Мам, ну появилась прекрати, ну не дочь. 5, 2 года всего лишь, 2 года. Да, мне кажется, больше, чем 2 года. Вы будешь нас на морозе здесь морозить или пустишь все-таки, будем мириться? А где же ты была, когда я болела? А сейчас тебя в хату пустить? Так случилось, но ты же была не одна. Тебе Ты помогали. что? Ну да, чужие люди помогали, а дочери не было. Ну, может, я где-то была не права, но ты в той ситуации тоже была не права. Давай уже прекращать. Усім хейтарам дзяўчына тлумачыць, што разлад з мамай адбыўся, калі замест дапамогі яна атрымала зусім іншае. Калі блогерка пасварылася з мужам і пайшла жыць да бацькоў, то падтрымкі не атрымала. Маці папракала дачку, казала, што тая сама вінаватая ў праблемах, а мужчына заўсёды мае рацыю. Пазней дзяўчына даведалася, што маці перапісваецца з яе мужам, імкнучыся прымусіць дачку вярнуцца ў сям'ю. Хоць Лера з мужам памірылася, такую здраду маці яна доўга дараваць не магла. Праўда, маці за гэты час асабліва не змянілася і працягвае папракаць дачку літаральна ўсім. Вафельки, а я думала, ты мне колбасы привезешь, винецка привезешь, таблетки хотя бы привезла, которые мне надо от сердца. Бо мне не то, что уже купить, пенсия закончилась. А чё ж ты сама не позвонила, не помирилась? Да, не помирилась. Ты, дочь, должна прийти и заботиться о матери. Мам, я тебе тут бумагу туалетную купила. 2 рулончика. Раз приходила, у тебя там заканчивалась. Вот, Так я ж не такую беру. Ты самую дешевую, наверное, выбрала. надо, у тебя там такая же и была. Могла бы взять хорошую, дорогую, 3-слойную. Я надеялась, что такую купишь. На матери и такая пойдет. Тебе, небось, дорогую берешь, а мне такую подсуну.
Ну і ў працяг тэмы складаных сямейных адносінаў. Беларуска вырашыла адпомсціць нялюбаму айчыму, але ў выніку сама трапіла пад суд. Ужо дарослая дзяўчына, якая мела дзіця, жыла разам з айчымам у адной кватэры. Яна выпівала, што прыводзіла да пастаянных канфліктаў, і пасля чарговай сваркі падвыпіўшая дзяўчына пазваніла ў міліцыю і расказала, што айчым разбэшчваў яе, калі яна была непаўналетняй. Пачалося сур'ёзнае разбіральніцтва. Па такіх абвінавачваннях мужчыну пагражала да 4 гадоў калоніі, але ж словы дзяўчыны не пацвердзіліся, і тады крыміналку завялі ўжо на яе за ілжывы данос. У выніку судзілі не айчыма, а саму дзяўчыну. Ёй выпісалі 2 гады хатняй хіміі і прымусовае лячэнне ад алкагалізму. Жыхар Магілёва прадае беларускую манету ў 20 копеек ажно за 480 рублёў. Прадавец адзначае, што такая манета рэдкасць, бо яна хоць і ўся перакручаная, але прайшла гашэнне на манетным двары, а значыць, што разлічыцца ёй немагчыма, але для нумізматаў і калекцыянераў гэта сапраўдная каштоўнасць. Прадавец запэўнівае, што аналагаў існуе не больш за 10 асобнікаў, і ўсе яны знаходзяцца ў прыватных калекцыях. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.